Прывітанне, сябры! Сёння з вами мы пазнаёмімся з творам Янкі Купалы «Як у казцы». Даўно было, мо 1000 год назад, а мо яшчэ болей, як сталі жыць, размнажацца і ў славу расці ўдалыя прашчуры нашы, дрыгавічы, крывічы і палачане. Важны быў гэта народ, і паміж суседзямі меў ён добрую песню і праўдзівае паважанне. З далёкіх заморскіх старон, з вялікай варшаўскай, з царства візантыйскага і з другіх знакамітых дзяржаў і каралеўстваў прыязджалі па моры і па сушы багатыя госці з багатымі таварамі, шоўкам, бісерам, янтаром ды іншымі каштоўнымі скарбамі. Заморскія госці ведалі, што народ, да якога ім дарога ляжала, быў сэрца мяккага, рупны гасцінаю і багаццем асаблівым адзначаўся. Бо не зачынялі нашы прашчуры весніц і дзвярэй хат сваіх перад званым ці нязваным госцем падарожным. Нават калі выходзілі з сялібаў сваіх рыбу ў невады лавіць ці з лукам звера пушнога сачыць, то і тады замкоў не зналі. А яшчэ пакідалі ў хатах пад абрусамі бохан хлеба пшанічнага і дубовыя дзежы сотаў пчаліных. Гэта каб госць меў чым з дарогі пажывіцца. Вера ў нашых продкаў была трохі іншая, як цяпер, бо не аднаго бога мелі, а некалькі. І прозвішчы багі мелі не такія, як цяпер. Называліся яны Сонца, Пярун, Каляда, ды і іншыя яшчэ. Алтарнымі слугамі багоў гэтых былі варажбіты вешчуны, старцы мудрыя і ў справах Божых дасведчаныя. Не было, праўда, узнесеных на хвалу Божую ні з каменя, ні з дрэва святыняў і алтароў, золатам набіваных. Былі толькі запаведныя лясы і гаі цяністыя, дзе складаліся ахвяры багам прамудрым. Просты быў народ, і крывадушнічаць не ўмеў ён у веры сваёй. Ведаў толькі, што найлепей гаварыць з небам, гледзячы ў неба. А хто хаваецца ад сонца, у таго на душы цёмна. А чыстае, відаць, сумленне мелі прадзеды нашы. Заезджыя госці дзівіліся гэткаму па-іхняму незвычайнаму парадку ў справах адносін між людзьмі і багамі. Не разумелі, як гэта можна замест аднаго мець некалькі багоў і не мець багатых харомаў, збудаваных у гонар і хвалу Бога свайго. Дзівіліся, бо госці заезджыя былі веры іншыя і звычаяў гэткіх сябе не мелі. Мала-памалу заморскія госці сталі прывозіць са сваімі заморскімі скарбамі і думкі іншыя. Прывезлі яны новага бога, бога з крыжам. Не хацелі спачатку прымаць новай веры дрыгавічы і крывічы, ды палачане ад іх не адставалі, а пасля з дабраты сваёй і рупнасці гасцінай прынялі, падумаўшы да сваіх старых багоў і новага бога. Адно толькі варажбіты вешчуны, старцы мудрыя і ў законах веры дасведчаныя, старых толькі багоў трымаліся. Памерлі старцы мудрыя, на іх касцях закрасаваў новы ўсемагутны Бог. Сталі легіёны алтарных служыцеляў праслаўляць яго. Тысячы з медзі літых званоў хвалу яму разносіць, ды так далёка, як зямля наша вялікая, і яшчэ далей, ажно на край свету. А старыя багі, яны прыціхлі, прытуліліся, але не памерлі зусім у душах свайго народу. Жывуць, як даўней жылі, у песнях, казках, былінах. Да сустрэчы!